Азірніцеся, кнігі, стасункі з людзьмі і з навакольным. Паступова ўсё пераходзіць на электронны ўзровень. Пра што зараз пішуць у блогах? Ну вось, напрыклад, студэнт з Германіі ў свой 26-й дзень нараджэння загарэўся ідэяй спазнаць Кітай і рушыў пешшу вандраваць па краіне. 4646 кіламетраў пройдзеных, пражытых і зафіксаваных на відэа. Грамадскасць сусвету ў захапленні, хаця 70 гадоў таму хадзілі і далей. Праўда, не за новымі ўражаннямі. І, дарэчы, калі б тады яшчэ ў мінулым стагоддзі пэўныя людзі не стапталі б дарогі лёсу, то хто ведае, ці здарылася б кітайскае падарожжа нямецкага студэнта, ды і якім бы яно было. Цяжка ўявіць, бо ўсё ж мінула звыш 70 гадоў, як на шлях свайго лёсу пакорна ступіў і марскі пехацінец з усходніх крэсаў Янка Брыль. 70 гадоў. Лічы, што сярэднестатыстычнае чалавечае жыццё. Але, на шчасце, Янка Брыль, гулівер духу і айчыннай літаратуры, пражыў болей. 88. Гэта як дзве бясконцасці. Таму што імя Брыля назаўжды застанецца ўпісаным у гісторыю Белліта. Таму што гісторыю сваёй доўгай дарогі дамоў, вяртанне птушкі ў гняздо, пісьменнік сумленна захаваў і ў памяці, і на паперы. Тады яе, нашай любай і страшнай зямлі, яшчэ ніхто не бачыў зводдаль у блакітным зянні. Самотная, яна паволі вусцішна круцілася ў чорнай бездані, загадкава паслухмяна і вельмі дакладна паварочвала да святла то адзін, то другі бок жывога глобуса, мокрага ад крыві і шурпатага ад руін. Чалавек – это такая складаная істота, што самога сябе вывучыць за жыццё цяжка. Не то, што, так сказать, акаляючую прыроду там ці грамадства. Так што я пісьменнік такога складу аўтабіяграфічнага, калі можна так акрэсліць. Уласная гісторыя Янкі Брыля пачала пісацца 4 жніўня ў Адэсе, у той самы год, калі загінула імперыя, і велізарная краіна стала чырвонай. У 1917-м у сям'і чыгуначніка з'явіўся на свет малодшанькі, 10-й Іван. У 6гадовым узросце яму пад ногі легла яго першая дарога, што прывяла будучага класіка на радзіму бацькоў у заходнюю Беларусь. Мне здаецца, што на сцяжыне да літаратурнай творчасці Янку Брылю проста шанцавала. Шанцавала, па-першае, на бацькоў, па-другое, на братоў, і шанцавала на тое асяроддзе, куды пападаў, у якім жыў, у якім вучыўся Янка Брыль. Гэта вось асяроддзе заходняй Беларусі на перакрыжаванні этнічным, на перакрыжаванні культурным, асяроддзе вось той моладзі, беларускай моладзі, якая імкнулася да асветы, да культуры, якая стаяла за сваё. Сваё, роднае, гэта слова. Пройдзе час, і брылёўскае слова назавуць смалістым. Аўтарскі почерк пісьменніка нельга будзе не пазнаць. Сваё гэта і светаўспрыманне, прычым ад кораня святло. І святло тое давядзецца гадамі абараняць, каб не страціць сябе. А яшчэ сваё для Івана Антоновича гэта месца, да якога вялікую ласку мае. Вёска за горы ў карэліцкім раёне на Гарадзеншчыне. Гняздо для птушкі. Дарэчы, у тую пару тэрыторыя Польшчы. Назва твора, яна акцэнтуе ўвагу на патрыятычным плане. Пошукаў радзімы чалавекам, якому з аднаго боку кажуць, што ён паляк, таму што ён жыве ў польскай дзяржаве. З другога боку, ён мае такое вось духоўнае і душэўнае прыцягненне да рускай культуры з самага дзяцінства. У палоне яму кажуць: «Ты, звісно ж, украінець, Олесь». І вось, а хто ж я такі, калі маё роднае тут, вось, у вёсцы з маімі бацькамі, з маімі аднагодкамі, тут, дзе жыве беларускае слова. Яго месца было каля маці, якая да апошняга імкнулася выканаць волю нябожчыка мужа, вывучыць сыноў. Але куды жанчыне сам-насам цягнуць і немалую гаспадарку, і вялікую сям'ю? Таму ў 14 гадоў Янка фактычна замяніў у хаце бацьку. Вучобу ж у Навагрудскай гімназіі прыйшлося кінуць.
З тае пары і да скону дзён навуку малодшаму з Брылёў выкладала жыццё. Але кнігі і блізкія заўсёды былі побач. Яго мама была хоць і простая сялянка, але яна была схільная да адчування прыгожага. І яна сваіх дзяцей прымушала кожны вечар чытаць кнігі, прычым кнігі чытаць услых. Такім чынам чытаць, каб яны зацікавілі саму маці. Сям'ю ён лічыў той групай людзей, якая павінна быць ідэальная. Сяброўства са сваім старэйшым братам Міхалам захавалася ў Янкі Брыля на ўсё жыццё. Старэйшы брат Івана Антоновича стане і старэйшым братам кніжнага Алеся Руневіча, толькі будзе звацца Толя. Браты Брылі нават паспеюць падзяліць трапяткую радасць моманту, калі з друкарні ў цвёрдай вокладцы з'явяцца на свет «Птушкі і гнёзды» ў 1964. Праз 2 гады някніжны Толя сыдзе з жыцця, а раман атрымае прысвячэнне памяці брата Міхася. Усё гэта будзе потым, а да таго брат-жывапісец акажа вялікі ўплыў на брата-літаратара, ды і вучыцца хлопцам давядзецца на адных і тых жа кніжках самастойна. У Янкі Брыля самаадукацыя ішла праз чытанне твораў і перайманне найбольш тыповых рыс творчага майстэрства стылю іншых пісьменнікаў. Ён у адкрытую называў сваімі настаўнікамі Гогаля, Дастаеўскага, Кузьму Чорнага з беларусаў. Таксама Толстога, само сабой. Пра сябе асабіста ён выказаўся так: маё юнацкае захапленне Толстым прывучыла мяне да таго, каб не баяцца быць не такім, як усе, заставацца сабою. Калі Іван Антонович захапіўся сваім дзівосным геніем Львом Мікалаевічам, у Савецкім Саюзе з талстоўствам амаль ужо скончылі. Але ж браты Брылі жылі ва ўсходніх крэсах і напітваліся словамі і думкамі тытана рускай літаратуры, нібы жывою вадою. Яны ж фактычна увасобілі ў сабе мару Льва Мікалаевіча, мару пра селяніна-мысляра, духоўна багатага і далучанага да скарбаў сусветнай культуры. Янка Брыль Владимиру Степану с телефонной размовы, студень 2006 года. Владимир, послухайте меня. Пишите штодня, а про публикации и книжки не думайте. Пишите хоть по некалькі сказаў, пишите про тое, што адчуваеце, бачыце вакол. Пишите. Гэта самае галоўнае. Юнака Івана цягнула ў літаратуру, бо жыў у ім самы што ні на ёсць прыродны талент. Творчы ж дэбют будучага класіка адбыўся ў 1938 на старонках віленскага беларускага часопіса «Шлях моладзі». Дарэчы, пісала моладзь публіцыстыку і вершы. І хаця ўжо сталы аўтар, Янка Брыль выдатна перакладзе народную мову бунінскія і цветы, і шмелі, і трава, і калосья, лёсам ягоным заўсёды будзе проза. Мне здаецца, што мы павінны ўлічваць аўтабіяграфічны фактар. То, як склалася яго жыццё, гэта не жыццё паэзіі, гэта жыццё прозы. Так, ёсць асоба, чулая, небыякавая да жыцця. Вось ён лірызм, але ў прозе. Атрымліваецца, што ўзвышаная душа у эпічным жыцці. Вось ён, эпас і лірыка. Вось гэтае я. Я мог бы рифмовать, але это ж яшчэ не паэзія рифмавання. І таму я лічу сябе празаікам, які і павінен быў быць празаікам. Амаль усё маё па сутнасці аўтабіяграфічнае. Тут можна было бы працытаваць не толькі Ганчарова. І Гоголь гаварыў: «Пока я іду, ідёт і моя работа». Ідзе чалавек, ідзе час, ідзе жыццё. І ў 1939 у 21 год Іван, які шчыра верыць у магчымасць маральнага пераўтварэння грамадства, вымушаны ўдзельнічаць у пераўтварэнні сілавым. Юнака прызываюць у польскую армію. Неахвотна вылятаючы з роднага гнязда, ён яшчэ не ведае, што талстоўскія прынцыпы адмовы ад варожасці і непраціўлення злу насіллем давядзецца пераступіць, каб не здрадзіць ідэалам агульначалавечым. Ён казаў, што калі ён ішоў у войска служыць, то ў яго было такое спадзяванне, што ён нейкім чынам выкруціцца ад таго, каб трымаць у руках зброю і накіроўваць яе супраць чалавека.
Ён нават марыў пра тое, каб стаць фельчарам ці памочнікам фельчара. Але Янка Брыль ад нараджэння быў чалавекам дужым. Ён трапіў у марскую пехоту і стаў правафланговым, то есть чалавекам, па якім раўняліся ўсе астатнія, ну і, канешне, стаў запевалам. На марскіх пехацінцаў ускладалася адказная задача ініцыятыўнай абароны. Таму гэтыя падраздзяленні адбіралі хлопцаў фактурных і адукаваных. Мінімум са школай паўшэхнай, семігодкай за плячыма. Нават месяца не прайшло, як Янка Брыль трапіў на Балтыйскае ўзбярэжжа, у раён Гдыні. Бо менавіта праз Гдынскі калідор Гітлер планаваў пабудаваць непадуладную кантролю магістраль з карэннай Нямецчыны ва ўсходнюю Прусію. Брыль і ў той час пісаў, рыфмаваў, няхай урыўкамі. Але раніца 1 верасня 1939 наступіла хутка. Пазней пісьменнік будзе ўспамінаць, як здзівіліся яны тады, убачыўшы ў біноклі Гдыню ў чырвоных сцягах. Яны не ведалі, што і нацысты ішлі ў наступ пад чырвоным сцягам, толькі са свастыкай. А вось савецкія ўлады, і тое было не меней дзіўна, вывесілі сцягі белыя. Знак, што ў адносінах да польска-германскай вайны Саюз захоўвае нейтралітэт. Зрэшты, не прайшло і некалькіх дзён, як сітуацыя змянілася і для палітыкаў, і для радавых салдат, накшталт Янкі Брыля. Ён адразу ж трапіў у гэтую сечу, у гэтую маладзьбу, у гэты вір ваенны. І, канешне, ён, як памочнік кулямётчыка, прымаў актыўны ўдзел у гэтых падзеях першых дзён вайны. Прыйшлося, да, і гэта таксама было крыніцай яго пакуты, да, ёсць жа ў яго такі запіс. А чаму я не думаю пра тое, у каго траплялі кулі майго станкача? Як жа не думаю, думаў, таму і запісаў. Баі, смерць сяброў, патроны, якіх раптоўна не стае і неадкуль узяць, камандзіры, што бягуць, але гнеў наступа за салдацкія спіны, бязвыхаднасць. І, вядома, імгненны выбар, які трэба рабіць самому. Імя Янкі Брыля запісана на адных з самых гераічных і, безумоўна, жахлівых старонак польскай гісторыі. Марпеха з Гарадзеншчыны адным з першых сустрэў невялікую айчынную нават другую сусветную вайну і змагаўся сумленна. Ну а навошта яны, што былі ў тую ноч бясконца доўгую, хто ў салдацкіх акопах, хто ў партызанскім сядле, хто за дратамі фашысцкага лагера, навошта яны ўспамінаюць, расказваюць, пішуць. Многа як быццам, але ўсё яшчэ кажуць і мала, і бледна. Брыль трапіў у палон пасля некалькіх дзён баёў, двойчы спрабаваў уцячы. У першы раз яго злавілі і вярнулі. Дарэчы, пазней пісьменнік дзякаваў лёсу за тое, бо на радзіме яго б, як ні парадаксальна, чакала савецкая турма. Пашанцавала ж уцекачу другім разам. І птушкі вярнуліся ў гнёзды, і аўтар будучага вызначальнага для беларускай літаратуры рамана і яго герой Алесь Руневіч. Пісьменнік Янка Брыль адчуваў, што не можа не расказаць гэту гісторыю, жахлівую, супярэчлівую і неадрэдагавана праўдзівую. Бо калі не ён, то хто? Ён паказаў вайну праз адчуванне чалавека, які ўдзельнічаў у гэтай вайне. Чалавека, які ўмеў пісаць, чалавека, які ўмеў суперажываць, чалавека-гуманіста. І ў аснову, канешне, ён узяў сваю ўласную біяграфію. Не абагульненні, а канкрэтныя ўспаміны пра дом і родных, знаёмства з ідэямі Талстога. Усё гэта ўласнае, асабістае, і ўсё гэта было ўпісана ў раман «Птушкі і гнёзды». Але яшчэ да вайны Брыль збіраўся выдаць свой першы зборнік апавяданні. Кніга ж убачыла свет толькі ў 1946. З успамінаў Янкі Брыля. Я тады паняцця не меў пра цэнзуру. Лямпа, папера, цёмная ноч. Потым ужо ў савецкі час з'явілася цэнзура. З маёй першай кнігі па цэнзурных меркаваннях выкраслілі некалькі рэчаў. Апавяданні – гэта першая пісьменніцкая ластаўка. Ужо тут Іван Антонавіч выступіць як арыгінальны майстар лірыка-псіхалагічнай прозы. Аднак у першы зборнік не ўвойдуць аповесці «Жывое і гніль» і «Сонца праз хмары», якія пісаліся па гарачых слядах яшчэ падчас вайны ў 42-44 і сталі асновай «Птушак і гнёздаў».
У 40-е і 50-е тэма палону была, мякка кажучы, непапулярнай. А Брыль у палоне правіў 2 гады. Дабраўшыся праз Германію і Польшчу да родных мясцін, Марпех неўзабаве пачне партызаніць і стане спачатку сувязным, а потым партызанам-разведчыкам і, акрамя таго, рэдактарам газеты «Сцяг свабоды» і аўтарам сатырычнага антыфашысцкага лістка. Ва ўмовах бесперапыннай вайны Янка Брыль будзе і служыць радзіме, і займацца служэннем, літаратурай. Праз гады пісьменнік прызнаецца, што амаль усе аповесці каштавалі яму вельмі дорага, але птушкі і гнёзды даражэй за ўсё. Першыя радкі будучага рамана, радкі аповесцяў «Жывое» і «Гніль» і «Сонца праз хмары» Янка Брыль паклаў на паперу яшчэ ў акупаванай вёсцы, а дапрацоўваў тэкст ужо ў партызанскім атрадзе. Мне вельмі пашанцавала на разумнае начальство. Там былыя падпольшчыкі, Железнякович, Царук, герой Савецкага Саюза, якія, уведаўшы, што значыць я пачынаючы пісьменнік, стварылі мне умовы. Пасля даручана было штабной машыністцы ўсё перадрукаваць, што мною напісана. Значыць, і там былі 2 аповесці, якія пасланы былі. Корэспандэнт «Праўды» да нас прылетаў самалётам, і ён захапіў гэтую маю папку з такім вельмі кароткім адрасам, все роўна як на дзерэўню дзедушкі, так там было, значыць, Москва, Максиму танку. Але будучы раман, хоць пра яго акрамя танка ўжо ведалі і Лужанін, і Лынькоў, і Куляшоў, і Чорны, застаўся ляжаць рукапісам у папцы і праляжаў у ёй 18 гадоў. Відаць, такі быў лёс у пісьменніка Марпеха, які скончыў вайну савецкім журналістам. Працаваў у рэдакцыі газеты «Плаката» «Раздавім фашысцкую гадзіну», у часопісах «Вожык», «Полымя», «Маладосць», у дзяржаўным выдавецтве Беларусі. Аднак у 1945-м Янка Брыль стаў і членам Саюза пісьменнікаў. Ці гэта не фантастыка? Перажыць палон і вайну, трапіць у шэрагі пісьменніка Украіны, маючы за плячыма крыху больш за 7 класаў школы. Гэта рэальнасць. Дарэчы, фантастыку Брыль не чытаў нават, аддаваў перавагу мемуарыстыцы, дакументалістыцы і кнігам Рамена Ралана, асабліва «Кола Бруньён», прасякнутаму гумарам і любоўю да жыцця ва ўсіх яго праявах. Што ж чытаў Алесь Руневіч, можна даведацца з брылёўскіх «Птушак і гнёздаў». А ці мае гэта пэўнае значэнне? Безумоўна. Іван Антонович быў перакананы ў тым яшчэ да таго, як з'явіўся літаратуразнаўчы тэрмін інтэртэкстуальнасць, які тлумачыць ідэю дыялогу паміж тэкстамі. Бо на справе мы атрымліваем праблему далучэння чалавека да культуры. Гэта тое, што уводзіць нас у духоўны свет героя і апелюе да чытача, у выніку чаго і чытач робіцца такой вельмі актыўнай фігурай. І разам з героем праходзіць шлях духоўнага пасталення, шлях выхавання. Янка Брыль да апошняга дня выхоўваў у сабе чалавека, бесперапынна вучыўся ў людзей і кніг. Але не толькі вайна стала пераломным момантам яго жыцця. Ужо член Саюза пісьменнікаў, былы Марпех свядома імкнуўся працаваць як савецкі літаратар. Бо і справа, і злева яму паўтаралі, што ідэал яго юнацтва – гэта абстрактны гуманізм, сентыментальшчына, учарашні і заўчарашні дзень. І ўвогуле трэба карэкціраваць свае погляды. У выніку ж вучыцца прыйшлося і на ўласных памылках. З інтэрв'ю Анатолія Сідарэвіча «Нашай Ніве», 2016 год. Наталья Петровна Машэрава, дачка Петра Машэрава, аднойчы згадала, што калісьці яе бацька Пётр Машэраў дома ў размове сказаў пра Брыля. Я ведаю, што ён не прымае нашу сістэму. І ведаючы гэта, Пётр Міронович, як першы сакратар Цэнтральнага камітэта камуністычнай партыі, усё роўна даў згоду на прысваенне Брылю звання народнага пісьменніка. Машэраў цэніў талент Брыля, і эстэтычныя меркаванні сталі ў яго вышэй за палітычныя. Выказвацца з пазіцыі палітычных меркаванняў пасля заканчэння Вялікай Айчыннай было проста. Кажаш немец, чуюць вораг, фашыст. І не інакш. Але Янка Брыль у сваім праўдзівым рамане паставіў перад сабой складаную задачу. Бо так ужо атрымалася, што ў жыцці ён бачыў куды больш, чым сярэднестатыстычны савецкі салдат. Яшчэ тады, у 40-м і 41-м, Марпех назіраў за немцамі на іх роднай зямлі, ва ўласных дамах-гнёздах. А ён паспрабаваў паглядзець на таго ворага, праціўніка, яшчэ як на чалавека. А што сталася такога у нямецкім народзе, што ў ім узнік фашызм? Альтэрнатыва фашызму.
Гэта што? А вось гэта і ёсць сапраўдны высокі гуманізм. Да. Не іншая сацыялістычная савецкая ідэалогія, а то, што вышэй за всякую ідэалогію. З артыкула Любові Турбіной «Вайна вачыма праціўнікаў», «Птушкі і гнёзды» Янкі Брыля і «Крыж без любові» Генрыха Бёля. Вачыма палоннага беларуса Янка Брыль убачыў і паказаў тое сапраўды высокае, чалавечае ў людзях розных нацый, у тым ліку і нямецкай, што супрацьстаяла фашызму і што перамагло чуму 20-го стагоддзя. Жахлівая прапаганда затлуміла думкі нават самых разумных людзей. Так разважалі ў рамане аўтар і яго герой. А жыццё, ці ж гэта не працэс назапашвання вопыту, які можна выкарыстаць для духоўнага сталення і росту? Ды і хіба здольны розум пазнаваць без ведаў, няхай і горкіх, але атрыманых на практыцы? Заўважце, на спатканне са сваёй будучай жонкай Нінай, а пазней і маці траіх яго дзяцей, статны малады Янка Брыль прынясе зусім не томік рамантычных вершаў, а крытыку чыстага розуму нямецкага філосафа Імануіла Канта. Успамінаючы гэты момант праз гады, пісьменнік, смеючыся, патлумачыць жонцы. Маўляў, ты ж была гімназістка, дзяўчына пісьменная, так бы мовіць, павінна была зразумець. Сваю галоўную філасофскую працу Кант абдумваў старанна і паслядоўна, звыш 10 гадоў, а потым спешна запісаў за некалькі месяцаў. Пазней ён прызнаваўся, што ўжо надта стары, каб стварыць гэткі вялікі твор, у якім адначасова атрымаецца дамагчыся закончанасці і надаць кожнай дэталі лёгкую жвавасць. Янка Брыль свой выдатны раман напісаў таксама не ў адно імгненне, але час на шліфоўку слова і працу над тэкстам знайшоў. Аўтар вярнуўся да рукапісу ваенных гадоў у пачатку 60-х, як птушка, якая вяртаецца ў гняздо. Птушкі і гнёзды – гэта ж не проста назва, гэта адзін з лірычных лейтматываў рамана. Владзімір Калеснік, літаратуразнаўца і сябар Янкі Брыля, растлумачыць, што карані ідэі прарастаюць яшчэ ў часы Скарыны, бо яшчэ першадрукар у сваёй прадмове да кнігі «Юдзіф» пісаў: «Птушкі, што лётаюць у паветры, ведаюць гнёзды свае. Так і людзі, дзе нарадзіліся і ўскормлены, да таго месца вялікую ласку маюць». Вяртаецца дадому Алесь Руневіч і вяртаецца дамоў марскі пехацінец Янка Брыль. Аўтар з'явіўся прататыпам для свайго героя, таксама як Леў Талстой для Мікалая Ірценева. Але «Птушкі і гнёзды» – гэта не аўтабіяграфія, гэта біяграфія адной душы, кніга адной маладосці. Лірычны герой, ён жа назіральнік, ён жа аналітык, ён дзесьці суддзя. Сам аўтар, як пісьменнік, гэта асоба назіральная і неабыякавая да жыцця. Яму хочацца змяніць свет, зрабіць яго лепшым, не такім, як ён часта ёсць. Упершыню раман «Птушкі і гнёзды» надрукавалі ў канцы 1963 года ў часопісе «Полымя». Перад гэтым твор праанансавалі. Сам Брыль чытаў урыўкі рамана на беларускім радыё. Крытыка адрэагавала бурна. Хтосьці шчыра хваліў, хтосьці моцна здзіўляўся, бо так пра вайну яшчэ не пісалі. Некаторыя крытыкі сцвярджалі, што кампазіцыя ў рамане пераўскладненая. У першым часопісным варыянце «Птушак» Янка Брыль значна больш распавёў пра свае партызанскія будні. Але ў наступнай рэдакцыі кнігі, якая выйшла з друку ў 1964-м, партызанскую частку пісьменнік скараціў. Мае сябры, такія вот як Алесь Адамовіч, Владзімір Калеснік, яны лічылі, што наогул той першы варыянт, такі ў «Полымя» надрукаваны, ён мацнейшы сваёй няхай наіўнасцю, няхай, але шчырасцю, а першая аснова літаратуры – это шчырасць чалавека, каб не фальшывіў. І зноў да сваіх «Птушак» Янка Брыль вернецца ў 90-х. Ужо пасля таго, як у барацьбе за праўдзівую памяць аб'едзе разам з Владзімірам Калеснікам і Алесем Адамовічам беларускія вогненныя вёскі. Пасля таго, як стане народным пісьменнікам. На той час кнігу адной маладосці паспеюць перакласці на шматлікія замежныя мовы, а празаічныя творы яе аўтара стануць яшчэ больш лірычнымі і змястоўнымі, і адначасова простымі і мініяцюрнымі па аб'ёме. Усё ж геніяльнае проста. Іван Антонович не хацеў быць марскім пехацінцам, але стаў, таму што такім быў ягоны лёс. А паколькі марпех Брыль прагнуў ваяваць за праўду і перамагаць словам, ён стаў і пісьменнікам, і араў літаратурную ніву амаль 70 гадоў запар.
Книга выбранага Янкі Брыля выйшла з друку ў 2006. Біяграфію адной душы, роман «Птушкі і гнёзды» змясцілі там у кананічным варыянце, як казаў дажцы пісьменнік. У ліпені таго ж года тыражом у 300 асобнікаў пабачыла свет апошняя кніга беларускага класіка «Парастак». А далей птушкі, што лётаюць у паветры, ведаюць гнёзды свае. На сконе ліпеня 2006 душа Івана Антоновича Брыля прарасла у вечнасці.